Сёння, 3 ліпеня, рэжым святкуе Дзень незалежнасці Беларусі. На справе ж, канешне, ні пра якую сапраўдную незалежнасць ці свабоду гаворкі не ідзе. Краіна як ніколі залежыць ад волі Расіі. Рэсурсы, палітычныя рашэнні і нават войскі рэгулююцца Крамлём. Беларусь цяпер гэта сапраўдная антыутопія. Пампезныя канцэрты мільённых коштаў. Звычайныя людзі, якія баяцца не злачынцаў і ашуканцаў, а прадстаўнікоў рэжыму. У турмах павольна паміраюць больш за 11 сотень людзей, якія выбралі быць сумленнымі і свядомымі. А на волі кожны крок пільна кантралюецца. Ніводнае мерапрыемства ці ініцыятыва не адбываецца без ухвалы зверху. Але мы з вамі заслугоўваем сапраўднай свабоды і незалежнасці. І дзень суверэнітэту нашай краіны мы адсвяткуем разам, калі дзяржава зноў будзе належаць грамадству. І мы працягваем працу, каб ён надышоў як мага хутчэй.